Сітуацыя ў Беларусі не можа так працягвацца вечна. Я думаю, што справа ідзе да развязкі. Не проста так былі ядзерныя вучэнні. Не проста так украінцы сёння столькі ўвагі надаюць Беларусі, і візіт Ціханоўскай да Зеленскага. Это все не просто так. Это ўжо стаўкі робяцца на зеро, і будзе развязка ў Беларусі, таму што Беларусь — это вельмі важны элемент увогуле развязкі праблемы ва ўсходняй Еўропе. Я бы нават сказаў, што Беларусь — гэта ключ. Ну, канешне, могуць быць сцэнары ядравыя, таму што Расіі неабходна скарыстаць беларускі плацдарм з нейкімі нестандартнымі аперацыямі. Яны ж прыпаслі эту казырную карту у выглядзе Беларусі, каб пальнуць з Беларусі, калі нешта такое пачнецца, каб у адказ па Беларусі прыляцела. Карацей, наступае момант, той самы момант, калі рызыкі стануць максімальнымі. Бачыце, я нават з'ехаў у месца, дзе мінімальныя рызыкі трапіць пад хвалю ад ядзернай бомбы.